Ганчарэнка працягвае моцную серыю таварыскіх гульняў са зборнай Беларусі. Падаецца, мы так шмат казалі пра тое, як гіне пакрысе беларускі футбол, але давайте адзначаць, што пэўныя светлыя плямы ў ім ўсё ж ёсць. Таму сёння давайте крыху пра пазітыў. Зараз толькі Гена Тумілович скончыць свае справы і таксама далучыцца да нашай размовы. Я на складе ебашу контейнеры. Пару часов минимум закончу тогда что-то, потому что сейчас даже отдышаться не могу. Карацей, калі ўжо ўсе гатовы, рушым наперад. Мы, канешне, на гэтым канале шмат крытыкавалі Віктора Ганчарэнку. І па справе. Той ён невядома навошта вяртаецца ва Урал і вылятае з ім з РПЛ. Пасля ідзе ў ПРНН, і там тое ж самае. Дзіўныя праекты, заваленыя задачы. Карацей, падавалася, што Віктор Михайлович ужо збіты лётчык. І вось ён прыходзіць у зборную. Дарэчы, не сказаць, што ён неяк там свяціўся ад радасці на прэзентацыі, але вось прыходзіць, і вось пачалі казаць: вось ён, ідэальны мэч Ганчарэнка і зборнай Беларусі. Тое, чаго ўсе чакалі. Але ўсё роўна было адчуванне, што трэнер прыйшоў проста праз тое, што больш у яго не было варыянтаў. І вось тут просто добры варык отагрэцца на радзіме, пакуль у Расіі на працу ніхто не кліча. Мо яно так і ёсць. Але давайте аддадзім належнае. Пачатак кар'еры ў зборнай у Ганчарэнкі выдаўся вельмі круты. А адказ крытыкам моцны. Даволі спакойны і упэўнены, дарэчы. По поводу моего отношения и к назначению Гончаренко: с большим уважением, то, что он сделал для белорусского футбола, в белорусском футболе. Но с моей стороны никогда нету критиканства и просто лишь бы вылить говно. То, что мы к этому привыкли и наши болельщики уже по инерции, а кто и что. Ну вы возьмите просто Википедию, почитайте, чего добился Гончаренко. Канешне, калі мы кажам пра зборную, тут не толькі справа ў выніках, але і ў тым, як выглядае сама гульня. Вось, напрыклад, першы гол супраць Буркіна-Фасо. Забівае яго Малькевіч. Паглядзіце, які выхад у атаку, ўсё праз пас. Ну, няблага, не? Другі гол тое ж самае, распасаваліся проста як у міні-футболе. Ну, нармальныя галы, нармальныя камбіны, не? Даже по расположению защитников, вообще игроков, постоянно в движении. То, что я всегда говорил, один человек с мячом, 10, блядь, ты хрен найдешь там, блядь, половина в раздевалке, то сейчас у игрока, владеющего мячом, есть 2-3 варианта. Все идет в одно-два касания, с продвижением вперед. Ну, современный атакующий классный футбол. Гончаренко сам в интервью сказал, что он твердит своим футболистам, даже играя в обороне, должны думать об атаке. На Кипре они думали, хотели, но как-то что-то не получалось. Пры гэтым, дарэчы, калі кажам пра наведвальнасць гэтых матчаў, не магу зразумець, сколькі там людзей прыйшло ўвогуле на стадыён. Пісалі нешта там блізкае каля 15 тысяч, але, ну, ліха іх ведае. Канешне, нібыта БРСМ з МНС робяць розніцу на трыбунах, але калі глядзіш некаторыя кадры, адчуванне, што стадыён амаль пусты. У трэці былі нейкія аднатыпныя пасты пра высачэнны градус напряжения в таварышскай гульні. Таму вось увогуле складана зразумець настрой беларусаў, ці сапраўды іх такая каманда неяк яднае і прываблівае. Канешне, я шмат каментаў бачу кшталту там: да з кім вы там гулялі, супернік ну ніякі, пленный мёртвы, чаго вы радавацца ўвогуле. Што вы думаеце на гэты конт? Тут еще самое главное его реакция и отношение ко всем этим хейтерам, критиканам, критикантам, как хочешь их называй. Очень грамотно. И видно, это передается команде, что спокойные, уверенные действия, плюс команда на самом деле заиграла. А то, что полоскает, ну блин, когда будет плохо, буду полоскать. Когда после того, что мы сейчас увидели в последних двух матчах, великолепно. И не надо говорить, что Сирия пассажиры. Ну да, в отпуске пацаны чуть почудили, но... А чтобы к сборной и тренеру относились все, ну, такого, наверное, не будет, даже когда наша команда будет чемпионами Европы, чемпионами мира, как говорил наш любимый министр спорта. Все равно же полоскает. Нормальная ситуация, во всем мире так происходит, так что ничего страшного. Ты што атрымліваецца, зборная Беларусі зноў каралі таварыскіх гульняў? То, что расслабили булки в товарниках, это супер. Дай бог, это передастся на официальный матч. Плюс все-таки давай, предыдущая группа и сейчас две большие разницы. Так что сейчас уже есть надежда, что можем выйти. Вау, сур'ёзна? 5 минут паузы. Вратарь ждет тренировку. Ведаеце, калі глядзіш на колькасць зборных на чэмпіянаце света, ну, нібыта гэта ўжо не такое нейкае, да, эксклюзіўнае права. Ведаеце, і FIFA, і UEFA расшыраюць усе турніры, як толькі могуць, каб там удзельнічалі у тым ліку не самыя выбітныя футбольныя краіны. Гэта тычыцца як турніраў клубных, так і турніраў зборных. Вы самі бачыце. То бок зараз будзе становіцца больш квіткоў на топ-турніры для розных зборных. І шлях на гэты турніры стане, ну, як мінімум прасцей. Можа, сапраўды і беларусы туды трапяць неўзабаве. Ну, сразу однозначно по формуле проведения чемпионатов мира, чемпионатов Европы, но это полный, извините за выражение, ну, 48 команд, но это ужас. С 12 по 28 только групповая часть будет идти из них. Ну, я не знаю, я планирую сейчас, как и Лигу чемпионов, с 1/8 в лучшем случае смотреть. О нашем участии я всегда говорил через лет 100-500, но с таким космическим темпом ростом команд во всех турнирах, конечно, ну, я думаю, что 50, сколько в Европе стран, 60? Вот до 60 дойдем, будем, блядь, каждые 4 года в чемпионате Европы участвовать. Дай бог, из этой группы то, что у нас сейчас, легко выходить можно, показывая такой футбол, естественно, как в матче с Буркина-Фасо. Ладно, кто там Сирии не нравится, хотя очень хорошая команда, но. Пра чэмпіянат свету, дарэчы, сёння ж адкрыццё. І сёння мы з Сашам Вуліным будзем глядзець першую гульню мундзіаля. Вы можете составить нам кампанію, калі знаходзіцеся ў Варшаве. Ўсё адбудзецца ў Стендап Локал, квіточкі можна набыць па спасылцы ў апісанні. Месцаў не так шмат засталося, таму залятайце хутчэй. Бо, як я пагляджу, ўсё ідзе да таго, што на такіх офлайн сустрэчах мы будзем зборную Беларусі ўжо хутка глядзець. А што, хто іх ведае, можа, сапраўды ў Лізе нацый пашумяць. Самый простой способ обыграть Финляндию или Албанию — это отдать им мяч и посмотреть, что они будут делать. Они охренеют, подумают: «Ёпту, а что делать?» С таким тренером, с таким коллективом, с таким настроем, ну, надежда опять появилась. Блин, карацей, сёння сапраўды самы добры выпуск, не ведаю за які час. Градус надзеі ў ім нейкі вельмі грамадны. А калі такое ўвогуле было апошні раз? Ну, такое ощущение было во всех товарищеских матчах, в которых мы принимали участие. Не совсем свежие, блядь. Достаточно вспомнить LG, сборную Венгрии. И, естественно, вот с приходом Малафеева, да. Тогда, по-моему, все поверили. Ну, удалось ему объединить и прессу, и людей, и команду. Но есть но. Пішыце ў каментарах, калі ў вас быў момант, што вось зборная Беларусі па футболе можа прыгнуць вышэй галавы. Ці можа, нейкі там момант яднання. Для мяне, канешне, хайлайт гэта калі быў той бренд «Белыя крылы», якая прыгажосць была на стадыёне ў гульні з Францыяй. Ну і калі пра прыгожыя моманты. На днях споўніўся 31 год таму самаму голу Сергея Герасімца у браму зборнай Нідерландаў. Ну, гэта ж хайлайт, не? Мабыць, гэта самы знакаміты гол у выкананні зборнай Беларусі ever. Гол. Ну, сумасшедший, да, я смотрел с друзьями из девятого сектора в нетрезвом состоянии. Ну, радовался очень сильно, я тогда был вне футбола. Матч помню, гол помню, неописуемый восторг. Я был просто обычным болельщиком. Эйфория была сумасшедшая. Ну, понятно, что все-таки вспоминать единичные моменты нам остается только в нашей карьере. Но зато, сука, какие яркие. Як бы я хацеў падсумаваць гэты выпуск. Канешне, наўрад ці мы зараз назіраем нейкія там глобальныя перамены ў беларускім футболе ці нешта падобнае. І, можа, сапраўды ў Лізе нацыі нічога новага мы не пабачым. І вось гэтая казка скончыцца вельмі, вельмі хутка. Але, напэўна, вельмі важна фіксаваць і такія моманты. Моманты, калі сапраўды прыемна глядзець футбол зборнай. Хай гэта таварыскія гульні. І яны ні на што не паўплываюць, але, ну, мы пабачылі файныя галы. Клёва ж. Нават Геннадзь Тумілович крыху растаяў. Нет, ну это просто ты меня поймал, видишь, не в контейнере, бля, а на тренировке. Поэтому, да, перед тренировкой супер настроение, после тренировки вообще охуительно. Но для счастья, оказывается, много-то и не надо. Небольшой лучик надежды. И уже хочется с оптимизмом смотреть вперед. А, да, кстати, надо где-то вставить. Второй гол в ворота Сирии Эдуарду Васильевичу Малафееву лет 10 прибавило жизни, блядь. Вот это сумасшедшая диагональ, блядь. Василий, видно, этого игрока внес, блядь, в лучший внесет в конце сезона, блядь. Все, давай, удачи. Дзякую вам за прагляд. Падпісвайцеся на канал, пішыце каментары, стаўце лайкі. Будзем чакаць добрых навін. Пакуль-пакуль.